размонтировывается по машинке номер 2 комбинат будаўнічых матэрыялаў город Асот. Усіх вітаем, шаноўнае гаспадарства. Гэта падкаст «Утульны горад», а мяне завуць Даша. І сёння я такая апантаная і натхнёная. Можа быць, па маім голасе гэтага не чуваць, таму што я спала дрэнна, але я апантаная і натхнёная, паверце мне. Таму што я вярнулася з беларускай праваабарончай школы. І я цяпер штосьці ведаю пра правы чалавека, і я, як неафітка з вачыма, якія пылаюць, вырашыла паразмаўляць з маёй сённяшняй госцяй Алінай Харысавай пра тэму, якая раптам вельмі датычыць правоў чалавека. Добры дзень, спадарыня Аліна. Всіх вітаю. Я Аліна, паліталагіня, прыйшла паразмаўляць пра самакіраванне мясцовае. Чаму гэта ўвогуле датычыць правоў чалавека? Вы ведаеце, я настолькі неафітка, што ў мяне тут раздрукаваная паперка, на якой напісана «Усеагульная дэкларацыя правоў чалавека». І ў артыкуле 21 можна прачытаць, што кожны чалавек мае права прымаць удзел у кіраванні сваёй краінай непасрэдна або пры дапамозе свабодна выбраных прадстаўнікоў, ні больш, ні менш. Карацей кажучы, так раптам апынулася, што сапраўды тэма нашай размовы датычыць непасрэдна правоў чалавека, але пакуль мы не пайшлі ў гэтыя ўсе паліталагічныя праваабарончыя гушчары, давай пачнем з самага пачатку. Спадарня Аліна, што такое ўвогуле мясцовае самакіраванне? Гэта такі вельмі нізкі ўзровень дзяржаўнага кіравання, такі самы нізкі у межах канкрэтнай суверэннай дзяржавы. Гэта, так мовіць, лакалізаваная адміністрацыя з абмежаванымі паўнамоцтвамі, і яна звычайна дапамагае проста дэцэнтралізаваць уладу ў краіне. А тут узнікае пытанне, а навошта ўвогуле гэтая самая дэцэнтралізацыя ўлады? То бок ёсць там у Мінску ці дзе гэтая цэнтральная ўлада. Яны ж як бы бачаць гэтую карціну цалкам. Яны лепей разумеюць, што ў якім рэгіёне адбываецца, і зверху яно як бы больш бачна, што сапраўды вам канкрэтна у гэты час зараз патрэбна проста з гэтай шырокай перспектывы. І навошта тут яшчэ нейкія гэтыя моцныя мясцовыя органы ўлады? Гэта проста дапамагае, каб галасы людзей былі пачутыя. Калі мы нават возьмем там дэмакратыю, калі яна будзе існаваць толькі ў адзіным там нейкім органе на мільёны чалавек, то шанец на тое, што голас нейкага чалавека сярод гэтых мільёнаў будзе пачуты вельмі маленькі. І на ўзроўні гораду, мястэчка ці гэтак далей людзі лепей разумеюць, якія ў іх вось рэгіянальныя праблемы. Таму яны могуць прасоўваць ідэю, прасоўваць думку таго, як гэта вырашаць, прасоўваць увогуле тое, што ў іх ёсць такія праблемы на дзяржаўны ўзровень. А наколькі я ведаю, ёсць 3 галіны ўлады: заканадаўчая, выканаўчая і судовая. І вось усе гэтыя 3 галіны ўлады, яны таксама і на мясцовым узроўні мусіць быць. Кшталт у нас тут свой мясцовы парламент, мясцовы выканкам, мясцовы суд. І тады гэта называецца мясцовым самакіраваннем. Ці яны могуць быць не разгалінаваныя? Як гэта працуе? Можна ў гэты канцэпт таксама памясціць мясцовае самакіраванне, але ўсё ж такі, так кажам, там пра судебную ўладу на мясцовым узроўні гэта таксама існуе, але людзі могуць там ісці далей на ўзроўні вышэй, на дзяржаўны ўзровень і так далей, калі іх нешта не задавальняе на гэтым узроўні. То бок, канешне, там суды ёсць мясцовыя. Давай тады звернемся крышку да гісторыі, што там было з гэтым самакіраваннем, ці гэта адносна новы канцэпт, ці спакон веку гэта была натуральная з'ява ў жыцці грамадства. Насамрэч, такое паняццё дзяржавы, якое мы маем на сённяшні дзень, яно з'явілася не так даўно. І там да 18 стагоддзя ўсе дзяржавы былі такіх гарадскіх маштабаў, можна сказаць. Ёсць у нас прыклады старажытнай дэмакратыі. Яшчэ там 400 год да нашай эры існавалі ўжо дэмакратычныя інстытуты, протадэмакраты. І тады гэта таксама было не на ўзроўні такіх дзяржаў, якія мы маем на сённяшні дзень. У ВКЛ все добра было з самакіраваннем, бо на тэрыторыі Беларусі там нават да ВКЛ былі княствы, што таксама з'яўляецца не такімі вялікімі па памерах сваіх аб'яднаннямі. Потым у складзе ВКЛ былі тэрытарыяльныя адзінкі, такія як ваяводствы, а яны ўжо падзяляліся на паветы. І ў паветах праводзіліся паветавыя сеймікі. І вось гэта было нешта падобнае на тое, што мы сёння называем мясцовым самакіраваннем. Гэта такая была саслоўна-прадстаўнічая ўлада, дзе гаворваліся праблемы, якія існуюць у пэўным ваяводстве і ў пэўным павеце. Там жа выбіраліся нейкія прадстаўнікі на больш высокі ўзровень, і там абгаворваліся патрэбы гэтага павета, каб таксама прасоўваць гэта на вышэйшы ўзровень. Толькі трэба тут падкрэсліць пра тое, што ў ВКЛ, канешне, ўсё было файна, але файна было для белых шляхетных
дарослых мужчын, а не для ўсіх крысціян, мешчан і жанчын. Ну так, не толькі ў ВКЛ, а ўвогуле за апошнія 2 стагоддзі, напэўна, ўсё пачало трошкі паляпшацца ў гэтым сэнсе. Вялікую ролю ігралі тваё паходжанне, твая адукацыя, твая маёмасць, твой пол, канешне ж. Аднак зараз мы прыходзім да таго, што ўсё ж такі ў мясцовым самакіраванні удзельнічаюць больш-менш усе людзі, якія там дасягнулі паўнагоддзя. Ну, можна і так сказаць, калі не ўлічваць такія краіны, як Беларусь, насамрэч. Давай мы з табой пакуль пагаворым пра краіны, у якой мы з табой знаходзімся. І я знаходжуся ў краіне ЕС, і ты знаходзішся ў краіне ЕС. І скажы, калі ласка, ці ёсць у Еўрапейскім Саюзе нейкія там прававыя акты, якія рэгулююць вось гэтае мясцовае самакіраванне? Можа, ёсць нейкія патрэбы кшталту? Вашыя там органы мясцовага самакіравання мусяць выглядаць вось так, або мы вас у ЕС не возьмем? Гэта больш закладаецца ў той канцэпт, што проста паважацца правы чалавека павінна існаваць дэмакратыя. Тое, як будзе выглядаць гэтая дэмакратыя, гэта ўжо вырашае краіна, але яна павінна быць. І гэта будзе там разглядацца пры ўступе пэўнай краіны як капенгагенскі крытэрый. Капенгагенскія крытэры — гэта крытэры ўступлення краін у Еўрапейскі Саюз. Гэтыя крытэры былі прыняты ў 93-м годзе на паседжанні Еўрапейскага савета ў Капенгагене, таму яны так называюцца. Гэтыя крытэры патрабуюць у прыватнасці, каб у дзяржаве выконваліся дэмакратычныя прынцыпы свабоды і павагі да правоў чалавека, а таксама прынцыпы прававой дзяржавы і усякія агульныя стандарты і правілы Еўрапейскага Саюза. Але там колькі, як падзяляецца і гэтак далей, гэта ўсё не ўлічваецца, няма патрэб нейкіх да гэтага. У краінах Еўразвязу ёсць такія, калі казаць нейкіх адрозненнях, то ёсць 2 тыпу, можна сказаць, дзяржаў. Некаторыя падзяляюцца на федэрацыі ці квазіфедэрацыі. Гэта 4 толькі краіны: Іспанія, Германія, Францыя і Бельгія. І ўсе астатнія гэта унітарныя дзяржавы. Вось. У іх больш цэнтралізаваная ўлада, але ўсё ж такі яны падзяляюцца на нейкія там органы муніцыпальных уладаў, рэгіянальных уладаў, абласных, ну, то бок ёсць розныя там тыпы. Звычайна гэта ці 3, ці 2 тыпу ось такіх мясцовых уладаў. І быццам бы вось тое, што ты кажаш, гэта прынамсі знешне нагадвае тое, што ёсць у Беларусі. Бярэм нейкі раённы ўзровень, ёсць выканкам, ёсць савет дэпутатаў. Быццам бы вось вам выканаўчая ўлада, вось вам заканатворчая. Але нешта з гэтым не так. Няма такога адчування, калі ты прыходзіш у беларускі нейкі выканкам, што гэта людзі самі абралі, людзі самі прыйшлі, людзі самі працуюць. Нейкая гэтая атмасфера чагосьці такога чыноўніча прызначанага. З іншага боку, калі прыходзіш у нейкія адміністратыўныя установы ў тых нешматлікіх краінах Еўрасаюза, дзе я была, ёсць адчуванне, што гэта сапраўды вось нешта такое мясцовая адміністрацыя. Проста мы тут усе як бы мясцовыя, мы сабраліся і ў нас тут адміністрацыя. У мяне чамусьці такія адчуванні. Як ты думаеш, гэта нейкія ў мяне чыста суб'ектыўныя адчуванні, ці я ў некаторых ступені маю рацыю ў сваіх адчуваннях? Я думаю, што ты маеш рацыю, тому што я маю такія ж адчуванні, калі я тут кудысьці прыходжу. Параўноўваючы з тым, што ў Беларусі, там у Беларусі я ў такіх інстытуцыях была не так часта. Я была як актывіст таксама, больш такіх праўладных штук, тыпу БРСМу, як там маладзёвы парламент вось у нас быў. Я спрабавала нейкія такія ініцыятывы прасунуць для моладзі. Яны рабілі там сустрэчы з галоўнымі актывістамі у нашым ісполкоме, спрабавалі сабраць нейкія ідэі, што моладзі патрэбна. Я проста сижу, накидываю шмат ідэй, і яны такія: мы гадзіну сидзім іх абмяркоўваем, і потым яны такія: пасадзім дрэвы, як звычайна. І вось у гэтым і ёсць сэнс гэтых мясцовых уладаў. То бок у нармальнай дзяржаве, нармальнай, на мой суб'ектыўны погляд, павінна гэта так існаваць, што гэтыя мясцовыя улады спрабуюць вырашыць праблемы людзей на месцы. Яны спрабуюць збіраць меркаванне людзей на месцы і гэтак далей. То бок гэта ідзе вось у гэтым напрамку ад мястэчка, ад горада да вышэйшых уладаў. А ў Беларусі гэта ўсё ж такі было такое у мяне адчуванне, што гэта спускаецца зверху, што трэба рабіць на месцы. І такім чынам няма ніякіх паўнамоцтваў на месцы нешта рабіць, нейкія рэчы ўводзіць і гэтак далей, нейкія ідэі прасоўваць. Гэта па-першае. Па-другое, ўсё ж такі наша краіна — гэта дыктатура. Гэта факт.
Таму проста нельга нешта прасунуць, асабіста калі гэта супярэчыць лініі, нейкім базам, асновам, на якіх трымаецца гэтая дыктатура. Напрыклад, калі ў нас там асноўны ідэалагічны базіс, на якім усё грунтуецца, гэта памяць пра вялікую айчынную вайну, то ты не можаш прыйсці ў нейкі мясцовы уладны орган і сказаць: спадарства, а давайте мы не будзем святкаваць дзень перамогі 12 раз на год, давайте мы лепей тыя грошы, якія вы выдаткоўваеце на святкаванне, пусцім на нейкае іншае свята, давайте мы прыдумаем наш дзень горада. Ты не можаш гэтага зрабіць. Так, і плюс ты сама вось пачала тэму правоў чалавека. У дзяржаве, у якой не зусім паважаюцца правы чалавека, не могуць, у прынцыпе, сур'ёзна ставіцца да такіх уладаў. Гэта больш існуе як орган кантролю над людзьмі, чым орган, які дапамагае людзям вырашаць свае праблемы. А яшчэ, наколькі я ведаю, тыя ж самыя выканкамы возьмем, мне вельмі не падабаецца, калі пра там старшыню аблвыканкама кажуць губернатар, ці пра старшыню гарвыканкама кажуць мэр, таму што мэр і губернатар гэта звычайна выбарныя пасады, толькі не ў Расіі. А гэта, менавіта людзі прызначаныя вышэйшай інстанцыі у беларускім выпадку. І спачатку падаецца, якая розніца, як ён заняў гэтую пасаду? Ці яго выбралі, ці яго прызначылі, ці рандомна тыкнулі пальцам у спіс людзей і трапілі ў яго прозвішча. Але атрымліваецца, што ад такой дробязі, якім чынам патрапіў на сваю пасаду старшыня гэтай мясцовай адзінкі, быццам бы шмат чаго залежыць. А вы скажы, а чаму яно так залежыць? Гэта што за магія такая? Таму што гэтаму чалавеку, якога абралі на гэтую пэўную пасаду, трэбна, па-першае, даказаць, што яго не проста так абралі, таму што яго могуць яшчэ абраць. А калі чалавека проста садзяць сверху, то навошта? Ён проста як стаўленнік сверху ідзе, няма ніякага імкнення, як задавальніць людзей, вырашыць іх праблемы. Яшчэ ў мяне в галаве ўзнікла такая цікавая думка, пакуль ты казала, што добрым паказчыкам таго, як працуе і ці добра працуе мясцовае самакіраванне, з'яўляецца тое, ці ведаеце вы ўвогуле, хто з'яўляецца вось гэтым мэрам вашага гораду, таму што ў нас у Беларусі, то бок я не ведаю, як, напрыклад, мэр Слуцку выглядае. Ці ты ведаеш, як выглядае мэр твайго гораду? Калі ты пра старшыню выканкама з маёй малой радзімы, то, на жаль, я ведаю, як ён выглядае і як яго завуць, таму што наша малая радзіма занадта малая, і там усе адзін аднаго ведаюць. Калі пра Гродны казаць, то я ведаю, як выглядае старшыня аблвыканкама, і ўсе ведаюць, і ўсе нават ведаюць, як яго прозвішча. А што датычыцца старшыні гарвыканкама, я ведаю, што ён пару месяцаў таму змяніўся, і я не памятаю ані яго прозвішча, ані як ён выглядае, і, калі шчыра, ніколі ў мяне не было моцнага жадання пацікавіцца, хто ж ён такі. Напрыклад, вось я жыву ў Нямецчыне, і ў нас больш людзі прыслухоўваюцца там да нейкіх навінаў, яны больш сочаць за тым, што робіць менавіта прэзідэнт нашай вобласці. За тым, што там робіць Олаф Шольц, усім не мае ніякай розніцы, таму што ён робіць гэта на міжнародным узроўні. А вось тое, што робіць там Зёдар, яго клічуць, гэта ўсім цікава. Другі прыклад, вось я размаўляла на днях з адной прафесаркай з Флорыды, яна таксама распавядала пра тое, што ім зусім не цікава, што там робіць Байден, што там робіць вось гэтыя ўлады, якія вялікія ўлады, высокія ўлады. Ім цікава, што ў іх на ўзроўні штату адбываецца, на ўзроўні гораду, на ўзроўні шмат гарадоў разам, гэтым узроўні, што адбываецца. Гэта ім цікава. Бо тыя палітыкі вялікія, яны займаюцца больш міжнароднай палітыкай. А ўсе рашэнні яны прымаюцца на ўзроўні штату. І гэта вельмі добры паказчык таго, ці ўвогуле ёсць нейкія паўнамоцтвы ў мясцовага самакіравання і ў гэтага прадстаўніка. І яшчэ добрым паказчыкам таксама з'яўляецца, ці хтосьці бачыў выбары нейкія на пасаду главы мясцовага самакіравання. Мясцовыя саветы абіраюцца. Выбары ў мясцовыя саветы ёсць, я нават на іх адзін раз хадзіла. Ці працуюць яны? Вось пытанне. Свечку я, канешне, не трымала, і я не ведаю, як там адбываўся падлік галасоў на выбарах, але калі у вас на выбарах кандыдаты так два у бюлетэні, і тыя звычайна супрацоўнікі ці супрацоўніцы мясцовага выканкаму, паўстаюць пэўныя пытаннічкі. Там нават калі людзі ідуць работаць, свой шлях звязваюць з нейкімі дзяржаўнымі інстытуцыямі, у іх заўсёды ідзе вялікая праверка ўсіх сацыяльных сетак, перапісак, тэлефонаў. Каго мы туды можам туды ў бюлетэні? Ці будзе нейкая разнастайнасць меркаванняў у тых людзей, якіх мы ў гэтай бюлетэні
напішам. Ну, можа быць, у іх і будзе разнастайнасць меркаванняў, проста яны не будуць яе выказваць. Я сабе гэта так уяўляю. Асабліва весела, калі якая-небудзь супрацоўніца выканкама, адначасова дэпутатка мясцовых саветаў, яшчэ адначасова яна потым на прэзідэнцкіх выбарах старшыня участковай выбарчай камісіі. Падзялюся адной класнай ініцыятывай. Я вельмі скептычна да яе спачатку ставілася, але потым я сама залезла, паспрабавала. Называецца «Кінькі дзяку дэпутата». Гэта зрабілі чэсныя людзі. Там такая штука, што ў боце ты можаш абраць, з якога ты гораду, раёну, і яно табе паказвае, які дэпутат адказвае за твой раён. І потым там ёсць 4 намінацыі. Такая краткая сводка, што рабіў твой дэпутат у гэтым напрамку, на якую ідзе намінацыя. І ты абіраеш там колькі кізякоў у яго кінуць ці ў яе. Вось. Да я не ведаю, мне так спадабалася. Я пачытала пра сваю дэпутатку Слуцк, таму раю ўсім паўдзельнічаць. Я раю ні ў кога нічога не кідаць нават віртуальна, гэта шкод гаспадарства. Давай тады яшчэ раз вернемся да гэтых саветаў дэпутатаў, якія быццам бы мусяць прымаць нейкія законы на мясцовым узроўню. Па-першае, я вырашчаны ў Беларусі не зусім разумею, як гэта могуць быць законы на мясцовым узроўню. Дзівоцтва нейкае, што ў ЗША ў некаторых штатах ёсць смяротнае пакаранне, а ў некаторых няма. Вось да такой ступені ўсё разнастайнае, але калі да такіх ускраненых прыкладаў не даводзіць, можаш прывесці, калі ласка, прыклад, якія такія законы могуць быць на мясцовым узроўні, што аж цэнтральны ўрад з гэтым не дае рады, каб нам усё прапісаць нармальна, каб па ўсёй краіне гэта дзейнічала. Параўнанне з ЗША, яно не зусім падыходзіць для Беларусі. Адразу скажу, што проста, па-першае, у нас не такая вялізная дзяржава, у нас не федэрацыя, і нават у нас монаэтнічная, можна сказаць, там дзяржава з большасці. Ну, напрыклад, у Беларусі будучыні у нас існуе беларуская мова як адзіная дзяржаўная. Але ў Віцебскай вобласці найбольшы адсотак людзей, якія размаўляюць на расійскай мове. Напрыклад, мы бярэм і уводзім нейкі мясцовы закон аб тым, што вось у нас расійская мова, яна таксама можа быць там мовай бізнесу. Ці нешта там па школах рэгуляцыі, это пэўная колькасць рускамоўных школ. Ці проста, што дзеці могуць здаваць ЦТ на расійскай мове ў Віцебскай вобласці. Ну, вось проста як прыклад. Мне проста адразу прайшоў прыклад, напэўна, адзінае, дзе ў нас гэтае мясцовае самакіраванне дзейнічала, гэта абмежаванне продажу алкаголя ў дзень выпускных са школ. Так. Гэта быццам бы на мясцовым узроўні прымалася, але, зноў жа, прымалася на мясцовым узроўні, але дзейнічала па выніку па ўсёй краіне. Як гэта так? Ну, как это так? Мы з табой яшчэ пачалі казаць пра тое, але не раскрылі гэтую тэму, што ёсць мясцовыя нейкія саветы дэпутатаў, але іх чамусьці не бачна і не чутна. І ў 2020 годзе гэта таксама праявілася, калі людзі пыталіся там штосьці пісаць нейкія скаргі, нейкія звароты да сваіх дэпутатаў і дэпутатак. Нічога як бы з гэтага выхлапу няма. Паўстае пытанне, гэта ж усё ж такі як ні круці абраныя людзі. Так, зразумела, што яны там з выканкаму, з яшчэ адкульсьці, што ў іх быў адзін канкурэнт у бюлетэні, калі быў увогуле. Зразумела, што на тыя выбары прыйшлі 2 бюджэтнікі. Але ўсё то, гэта вось абраная пасада. Чаму не працуе? Тут я мушу зрабіць каментар, што ў мяне, канешне, няма аніякіх ілюзій наконт таго, як сумленна адбываюцца выбары ў Беларусі, але калі проста сказаць, да што там, проста ўсе выбары намалёваныя, і гэтых людзей ніхто не абіраў, і ўвогуле яны такія ж самыя прызначэнцы толькі з гэтай усёй працяглай працэдурай. Тады наша размова нікуды б больш не пайшла. А ўсё ж такі цікава разабрацца, чаму, нават калі мы уявім, што чалавек абраны, чаму ўсё ж такі, як у сапраўднай дэмакратыі пры гэтым, можа і не атрымацца. Будзе самы банальны, самы тупы адказ, але ўвесь падкаст скажу, што ў нас проста дыктатура і ў нас цэнтральная ўлада. То бок нічога не можа выконвацца, ніякія штукі не могуць прымацца на месцным узроўні, пакуль гэта не будзе спушчана зверху. Ці проста ўлада зверху скажа, можаце гэта зрабіць. Без дазволу ніхто нічога не робіць. У заканадаўстве Беларусі, у Канстытуцыі, якую я не магу назваць дзеючай, але цяперашняй Канстытуцыі Беларусі, там таксама прапісаны які-ніякі прынцып падзялення галін улады і ўсяго астатняга, і тое, што там мусіць быць мясцовае самакіраванне і воля народа ажыццяўляецца праз гэтыя органы мясцовага самакіравання, там таксама ўсё ёсць. Але у выніку нешта так у нас усё перакручана і пераблытана з нашым заканадаўствам, што адбываецца вось гэта. У мяне да цябе пытанне, калі змяніць заканадаўчую рамку? Давай мы з табой уявім, што дыктатура раптам пачала перабудоўвацца ў нешта іншае.
якім мусіць быць заканадаўства, каб гарадское самакіраванне ўсё ж такі пачало працаваць. Но мне падаецца, што проста трэба надаць больш паўнамоцтву мясцоваму самакіраванню. Насамрэч усё прапісана нават сёння не так дрэнна. Але гэта толькі прапісана, вось у гэтым і праблема. Калі яно нават будзе існаваць па тых прынцыпах, па якіх яно на сённяшні дзень прапісана, гэта ўжо будзе прагрэс. Але я ведаю, што некаторыя дэмакратычныя нашыя дзеячы, яны распрацоўваюць праграмы для таго, як можа існаваць мясцовае самакіраванне ў будучыні, як можа Беларусь нават быць падзеленая, там неяк інакш падзяляюць. Тут, вядома, маецца на ўвазе проста адміністрацыйнае дзяленне ў краіне. Напрыклад, там на вобласці і раёны ніхто не збіраецца падзяліць там Беларусь паміж Польшчай ці Літвой, я спадзяюся. Зрабіць так, каб людзі не ставіліся да аднаго чалавека, які ва ўладзе, як да божанькі. У нас насамрэч такое ёсць, такое існуе і нават у тых людзей, якія больш за дэмакратычны рух, яны ўсё роўна. Ёсць такое ў галаве, што ў нас павінен быць адзін дэмакратычны лідар, які сваёй крепкай дэмакратычнай рукой навядзе парадак. Але так гэта не працуе. Павінен быць кансэнсус паміж рознымі прадстаўнікамі розных ідэалогій і гэтак далей. На мясцовым узроўні павінны існаваць свае прадстаўнікі, якія будуць выносіць з гэтых мест думкі і ідэі, з чаго мы пачыналі. Таму гэта трэба яшчэ і з людзьмі працаваць, каб яны проста разумелі, што не хтосьці за іх робіць палітыку, і тым больш не адзін чалавек, а што яны самі могуць быць часткай палітыкі, што яны могуць проста казаць, што рабіць палітыкам. Гэта іх задача. Тады давай паспрабуем паразганяць сітуацыю. Ты будзеш выбарніца, а я буду дэпутатка. Напрыклад, цябе хвалюе, што у вас у горадзе Слуцку няма роварных сцежак. І вось ты да мяне прыходзіш і кажаш: «Спадарня дэпутатка, я за цябе галасавала, а ў нас няма роварных сцежак. Што мы можам з гэтым зрабіць?» А я табе адказваю: «Слухай, так грошай няма». І ты такая: ой, ну я пайду». Таму што я гэта да чаго кажу? Вось ты кажаш, што, умоўна кажучы, склад мыслення нейкі такі, што людзі не звыклі там штосьці самі рабіць, самі удзельнічаць у палітыцы, хочацца кагосьці абраць і гэта ўсё дэлегаваць. Але даволі часта вось у мяне адчуванне, што ты быццам бы прыходзіш нейкай ініцыятывай, проста табе на гэта могуць адказаць, на гэта няма сродкаў, і ты такая плячыма паціскаеш і думаеш, што цяпер рабіць. Карацей кажучы, нават у дэмакратычных умовах, мне падаецца, даволі часта здараецца такая тупіковая сітуацыя, калі абіральнікі і абіральніцы такія: «Ну, нам трэба гэта», а органы кіравання кажуць: «Мы лепей знаем, што вам трэба, у нас вось на тое, што сапраўды трэба, сродкі ёсць, а на тое, што вы там кажаце, сродкаў няма». І можа яны і маюць рацыю, можа там на роварныя стужкі сёння няма грошай, але затое ёсць на то, каб шпіталь мясцовы функцыянаваў. Што мусіць змяніцца ў людзях, каб яны ўсё ж такі не паціскалі плечыма, калі нешта не атрымалася, а ішлі і далей гэтага дамагаліся, там шукалі самі тыя сродкі на роварныя стужкі ці што? Я хацела спачатку адказаць, што калі вось так адбываецца, то калі мясцовае самакіраванне нармальна функцыянуе, людзі проста паглядзяць на справаздачу, калі пройдзе нейкі час, і потым не бяруць гэтых прадстаўнікоў, а бяруць іншых. Гэта першае. А другое, што яшчэ хацела сказаць, пакуль цябе слухала, наконт грошай вельмі добра, каб бюджэт трошкі быў дэцэнтралізаваны, і тады таксама больш паўнамоцтваў будзе ў рэгіёну. Усе грошы, якія там зарабляюцца, не будуць сцікаць у нейкі цэнтр, а потым гэты цэнтр будзе іх назад перанакіроўваць, так як ён там задумаў, як ён лічыць, што вось яму трэба забраць там палову, а ўсім астатнім таксама палову, але падзяліць іх там на сотні частак. Таму рэгіёны добра, каб самі на сябе зараблялі, гэта таксама было б бенефітам. Што зрабіць з людзьмі, каб яны далей намагаліся? Ну, рабіць вось такія падкасты, адукоўваць людзей і мець нармальную абарону правоў чалавека. Як файна і проста ўсё гучыць, як цяжка і складана ўсё гэта рэалізаваць. Атрымліваецца, што калі ты плаціш падаткі ў Слуцкім раёне, напрыклад, плаціш падатак на даную вартасць 25%. Трэба зрабіць так, каб з гэтых 25 пятая частка, напрыклад, ішла ў Мінск, у цэнтральным бюджэце, я не ведаю, куды мы там сталіцу перанясем у Новай Беларусі, можа ў Наваградак. А 20% з тваіх заробленых застаюцца ў раёне і ідуць на ўсякія мясцовыя рэчы. Так гэта мусіць працаваць?
Так учыць добра. А які менавіта працэнт куды мусіць ісці? Я думаю, што гэта доўгая праца яшчэ эканамістаў, палітыкаў чакае, то бок гэта нельга сказаць, што вось ёсць нейкая адзіная сістэма, якая лепей за ўсё. Думаю, што павінна быць некалькі прапановаў, калі гэта нейкае прынцыпіяльнае пытанне, то там выносіць таксама неяк у паблік, каб людзі смаглі паўдзельнічаць у тым, каб абраць нейкую сістэму. Але адзін з магчымых варыянтаў, чаму б не. Яшчэ одно правакацыйнае пытанне, якое мы назовем крытыкай дэмакратыі. Калі ты абіраеш, напрыклад, дэпутата ці дэпутатку парламента, ты ж не толькі яму ці ей дэлегуеш там сваё права націскаць на кнопачкі, так? Ты ўвогуле яму ці ей дэлегуеш свой абавязак, неабходнасць разабрацца ў нейкім прадмеце. Некаторыя пытанні смяротнага пакарання. Праваабаронцы лічаць, што яго нельга выносіць на рэферэндум, таму што гэта пытанне складанае, пытанне эмацыйнае. І вось тут файна, калі прадстаўнікі народу, якія за гэта атрымліваюць грошы, зрабілі ўсё неабходныя даследаванні, пракансультаваліся з усімі праваабаронцамі і сваёй палітычнай волей забаранілі б смяротнае пакаранне, скажам так. Гэта датычыцца чаго заўгодна. Ёсць пэўныя пытанні, у якіх я, напрыклад, не хачу і не маю сіл і магчымасці разбірацца. Там што у мяне няма пазіцыі, якія мусяць быць пенсіі і як увогуле яны мусяць налічвацца. Не займалася я гэтым пытаннем, і калі мне зараз сказалі, ну, а вось як бы ты вырашыла, за што б ты прагаласавала? Я не ведаю. Няхай гэтым рэальна пазаймаюцца людзі, якія за гэта атрымліваюць грошы. Калі мне не падабаецца, як яны разбяруцца, я за іх больш не прагаласую. Пра мясцовае самакіраванне. Калі абіраюць там дэпутату ці дэпутата кудысьці вышэй, гэта ж, ну, такі вялізны выбар з усёй краіны, там розныя партыі, там розныя людзі. Там ёсць людзі са спецыялізаванай адукацыяй, можна неяк паглядзець, паабіраць. А калі мы ў мясцовыя саветы абіраем, то гэта вось твая соседка, вось твая настаўніца са школы, вось яшчэ хтосьці. Быццам бы людзі без ніякай там спецыяльнай адукацыі ці кваліфікацыі, ну, неяк дзіўна ім, значыцца, дэлегаваць свой лёс. А калі мы кажам нават не пра дэпутатаў-дэпутатак, а там пра гарадское паседжанне нейкае, дзе проста всякія ініцыятыўныя людзі прыходзяць, то што яны ўвогуле разумеюць? Яны ж не атрымлівалі спецыяльнай паліталагічнай адукацыі, каб гэта ўсё разумець. Па-першае, чаму яны павінны ўвогуле мець нейкую адукацыю? То бок гэта проста людзі, у іх ёсць нейкія пэўныя праблемы, яны павінны іх агучваць, і каб яны былі пачутыя, як бы ёсць мясцовае самакіраванне. Па-другое, мы тут закраналі тэму правоў чалавека. Нельга абмяжоўваць кагосьці там па адукацыі или яшчэ па чамусьці, таму што кожны чалавек мае права прымаць удзел у палітыцы, якая праводзіцца ў іх дзяржаве. Таму, калі мы хочам жыць у прававой дзяржаве, то гэта павінна існаваць. Гэта другое. Трэцяе, нават Черчилль сказаў у свае часы, што дэмакратыя — гэта найгоршая палітычная сістэма, калі не ўлічваць усе астатнія. Чалавецтва проста не прыдумала нешта, што існуе лепей. Прычым людзі так добра развіваюцца, як падчас дэмакратыі, прычым такі мірны стан, тому што дэмакратыі амаль што, вось калі там вывучаецца ў паліталогіі, напісана заўсёды дэмакратыя, амаль што ў дужках не вядзе войны супраць дэмакратыі. Такіх выпадкаў з галавы не ўзгадаеш нават. Таму што каштоўнасці яны зусім іншыя ў такіх дзяржавах. Яны базуюцца на прынцыпах лібералізму, калі меркаванне кожнага індывіда яно лічыцца каштоўным. Я б не сказала, што дэмакратыя там суперідэальная, што ў яе няма нейкіх прабелаў, памылак яны не робяць, дэмакратыі, якія існуюць у свеце. Але з тых сістэмаў, якія мы маем на сённяшні дзень, гэта сапраўды самая лепшая, і яна паказвае самыя лепшыя паказчыкі за ўвесь перыяд нашага існавання. Відаць, атрымліваецца, што абы не было вайны, вось каб вайны не было, трэба быць дэмакратыяй. Вось такі парадокс. Ну, былі ж спробы. Былі нацыянал-сацыялісты, былі марксісты. Атрымалася толькі павесці трохі войн і гэтак далей. Як ты думаеш, як зменяцца беларускія гарады, калі раптам там самакіраванне пачне працаваць так, як яно мусіць працаваць, каб былі сапраўды выбарныя дэпутаты, мэры, каб людзі маглі прымаць удзел там у гэтых грамадзянскіх слуханнях і сходах напрамую, калі будзе нейкі значны адсотак падаткаў ісці менавіта ў мясцовы бюджэт, што мусіць змяніцца?
праз гэта ў беларускіх гарадах. Можа, і візуальна неяк зменіцца. І візуальна, не толькі візуальна. Як гэта не будзе ўведзена як адзіна новаўводзена ў Беларусі, то бок гэта будзе прынято разам, ну, як мне гэта бачыцца. Гэта нельга, каб зараз раптоўна мясцовае кіраванне у нас пачало добра функцыянаваць. Гэта будзе разам з іншымі зменамі праведзена, калі будзе. У такім выпадку будзе паляпшацца ўзровень жыцця ўвогуле. Паралельна людзі змогуць прымаць удзел вось менавіта ў сваіх гарадах. То бок было б крута, калі былі, напрыклад, нейкія прылады, аплікацыі, якія можна спампаваць, і там, калі ў цябе нейкая праблема, ты там зрабіў фотку, людзі такія падтрымалі, прагаласавалі, так, нам таксама не падабаецца гэтая праблема, і там адразу накіраваць гэта ў офіс, там, на e-mail мясцовых уладаў. І яны такія, ага, тыпу, людзі гэта падтрымоўваюць, трэба гэтую праблему вырашаць. І там накіроўваюць нейкую, я не ведаю, машыну, каб яны прыбралі нейкую праблему на дарозе, напрыклад. Так можа працаваць і з нейкімі больш сур'ёзнымі пытаннямі. Вось калі я ўжо пра школы казала, так можа працаваць і са школамі. То бок гэта як такія пэўныя петыцыі будуць працаваць. Напрыклад, камусьці не хапае ў нейкім горадзе, вялікая, вось толькі адным горадзе, не ведаю, літоўская дыаспара. Давайце зробім школу літоўскую. Нам не хапае, гэта вось меншасць, якая не атрымоўвае адукацыю на сваёй мове. Насабіралася там пэўная колькасць людзей пад нейкай гэтай аб'явай, і мясцовыя ўлады такія, гэта напрамак, у якім нам трэба працаваць. І пачынаюць там нейкія заявы спачатку казаць, што вось у нас вялікая колькасць літоўскай дыаспары і дзяцей, якія не атрымаюць такую адукацыю, спрабаваць рабіць такую школу на вось узроўню пэўнага гораду. Вось гэта, ну так, як проста адзін з варыянтаў. Мне проста вельмі падабаецца, калі так дыджыталізуюць нейкія палітычныя актыўнасці. Мне падаецца, гэта так і будзе ў будучыні. Некаторай ступені яно ўжо існуе, калі ёсць усякія там гарадскія чацікі па нейкіх цікавасцях. У маленькіх мястэчках ёсць звычайна нейкія чацікі, кшталту куплю, прадам, што-небудзь такое. Праз некаторы час атрымліваецца ўсё насельніцтва раёна ў гэтым чаціку, таму што ўсім ад часу да часу трэба прыдбаць банку варэння і абмяняць на старыя дзіцячыя санкі. І вось менавіта такія чацікі, там ад часу да часу такія бурлівыя перкаванні пачынаюцца дзейнічай улады. Мама дарагая. Тое ж самае я гляджу ў эмігранцкіх чаціках, у якіх-небудзь беларусы Варшавы ці канкрэтна па раёнах беларусы Белаленкі. Там таксама ёсць у пэўны момант нейкія палітычныя дэбаты пачынаюцца наконт таго, што там у нас з транспартам, а чаму зноў трамвай не прыйшоў па раскладзе, што гэта такое, куды пазваніць, а куды напісаць, а каго пераабраць у сувязі з гэтым. То бок, ведаеш, нават без нейкай рэальна аплікацыі, дзе гэта ўсё будзе так зручна зробленае, ну, сама нейкім чынам пачынае выбудоўвацца. Так, але праблема ў тым, што на гэта ніхто не рэагуе, то бок усім проста фіолетава на такія абмеркаванні. Трэба, каб усё гэтае мела за сабой нейкія наступствы. То я зноў падумала пра моц НКА. Як добра, што ты ўзгадала гэтую тэму. Гэта таксама тое, што павінна ўплываць на мясцовыя самакіраванні, на мясцовыя ўлады. Увогуле так адным з, ну так скажем, неафіцыйных органаў мясцовага самакіравання можна назваць. На жаль, зараз у Беларусі амаль што ўсе там НКА ліквідаваны, але зноў ж такі добра функцыянуючых дзяржавах гэта звычайна так, што ёсць там нейкія НКА, якія там не па ўсёй краіне, напрыклад, працуюць, ці працуюць па ўсёй краіне, але з пэўнай праблемай і там канцэнтруюцца на рэгіёнах, ці чыста вось па пэўнаму рэгіёну. І вось, напрыклад, там нейкая зялёная ініцыятыва. І яны могуць таксама збіраць нейкія праблемы, і з-за таго, што ў іх ёсць моц як НКА, у іх ёсць таксама больш моцы ўплываць на гэтыя мясцовыя ўлады. А людзі ўжо могуць далучацца да НКА, калі яны хочуць больш падтрымкі атрымаць для сваёй нейкай ідэі, ці калі ёсць нейкая праблема, якую яны лічаць, што яны самі не вывезуць, каб яе прасоўваць. Тады можна звяртацца да гэтых НКА, якія ўжо тыпу больш уплыву маюць. Вось. Я зараз яшчэ падумала, што ў Беларусі НКА да таго, як яны былі масава ліквідаваныя ўсе, яны таксама былі досыць цэнтралізаваныя, то бок узяць тую ж вясну, якая пачыналася з Мінску, а потым распаўзалася на абласныя цэнтры. Не было такога, каб у нас раптам узнікла, не веду, бабруйская праваабарончая арганізацыя. Былі нейкія адзінкавыя выпадкі, але няма такога, каб у нас масава там горад Каленкавічы, горад Івацевічы, горад Рычаў. Там раптам свае нейкія мясцовыя задзіночання, нейкія свае фонды, рухі і так далей, якія займаюцца экалогіяй, правамі жанчын,
праваабароны, ўсё адно ўсё пачыналася з больш-менш буйных гарадоў. Я вось з тобой не пагаджуся, напрыклад. Тыпу, ёсць буйныя арганізацыі, вось тыпу той же вясны, але проста мы пра іх ведаем з таго, што яны вось такія па ўсёй дзяржаве. Проста я там узгадваю Слуцак, і вось там шмат было розных чацікаў, там, напрыклад, дапамога жывёлам бясхатнім гораду Слуцку, нешта там для запаведнікаў, чацікі, якія там абмяркоўвалі праблемы нейкіх заводаў пэўных. То бок такія штукі існавалі, проста мне падаецца, што мы іх не ўспрымалі як нейкія актывісцкія ці як НК, таму што ў іх таксама няма ніякіх СММ, няма ніякіх дызайнераў, гэта звычайна там проста, ведаеце, старонка ВК была, ці зараз, мабыць, нейкія чацікі ў тэлеграме, але звычайна людзі яны збіраюцца на мясцовым узроўні, то бок гэта проста ў прыродзе нашай шукаць нейкіх сваіх паплечнікаў, калі нейкія праблемы ёсць, калі яны сапраўды сур'ёзныя. Я думаю пра тое, што каб 18гадовая я яшчэ чыстая як слязінка младзенца магла б там у свае 18 год замыціць якое-небудзь гісторыка-культурнае НК, штосьці медыя на сваім мясцовым узроўню, якая была б мой лёс і прафесійны шлях нашмат больш насычаным, чым ён насамрэч быў. Я вось таксама часта думаю, мне б тыя навыкі, якія я сёння маю, это вось там гадоў 5 назад, я б, канешне, таксама нейкія арганізацыі намуціла. Я думаю, што шмат таленавітых людзей, яны нават зараз у Беларусі, проста ўмовы не такія, каб нешта такое ствараць на месцы. Калі гэта нейкая балючая сапраўды праблема. Нават зараз, калі не датычыцца палітыкі, час ад часу людзі баяцца проста, каб нейкую ўвагу пэўную да сябе прыцягваць. Сапраўды, ты ведаеш, ты абсалютна слушна кажаш, я проста прабеглася ўнутраным поглядам па сваіх элементарна аднакласніках і аднакласніцах, і калі б мне трэба было заўтра, ёсць там паралель у 40 чалавек, а мне трэба зрабіць з гэтымі людзьмі нейкае НК на тую тэму, якая мне цікавая, я б знайшла, вось дзяўчынка файна малявала, яна ў нас пойдзе за дызайнерку, вось у нас хлопец з лідарскімі навыкамі, ён будзе менеджерам, гэты што заўгодна прасуне, ён у нас будзе маркетолагам, хутка і пабудавалі НК. Галоўнае, каб была адзіная мэта і жаданне аб'ядноўвацца. Спадзяюся, што у будучай Беларусі будзе шмат такіх НК. Чым больш НК, тым лепей жывецца. Так мы ад пытанняў мясцовага самакіравання з дэпутатамі, парламентамі і ўсім гэтым вясёлым і файным усё адно дайшлі да НК і вырашылі, што гэта найлепшая форма існавання грамадзянскай актыўнасці. Нават зараз, калі мы ўжо за мяжой, хоць неяк уплываць на тое, што ў Беларусі менавіта праз НК лепей за ўсё атрымоўваецца. Давай тады ты мне на заканчэнне скажаш, на што трэба падпісацца з тваіх усякіх ресурсаў, старонак і так далей. Усіх заклікаю падпісвацца на маю прыватную соцсетку на Instagram, на праект «Я на ёй». У Ютубе у нас выйшла шоу і ў Інстаграме, перш за ўсё. Вось. Дзякуй табе вялікі за гэтую размову, а ваше шаноўнае спадарства, я заклікаю таксама падпісвацца на наш падкаст, ставіць лайкі і хутка мы з вами пачуемся. Уважаемые пассажиры, памятайте, вы обязаны оплатить проезд. Набывайте проездные билеты до начала поездки.